Як я радий, як радий! Так нечекано, але як приємно бути запрошеним на пташиний фестиваль. Ой, і як про мене довідалися пінгвіни, що запросили у гості. Глядять колиханку? Невідомо. Але хутче треба збиратися, дорога не близькая. Добрий вечір. Як справи, Буслик? Ой, це давня справа, Яночка. Збираюся. Куди? Уже вечір на дворі. Завтра зранку відлітаю. Куди? В Антарктиду, до пінгвінів, на пташиний фестиваль. Жартуєш? Правду кажу, Яночка, в зерні запрошення отримав. О, шановний друже, запрошуємо тебе на Всесвітній пташиний фестиваль. У програмі співи, танці, гульні і конкурси. До зустрічі в Антарктиді у наступному місяці, пінгвіни. Ой, треба хутче збиратися, дорога не близька, покуль доберуся. Ти з глузду з'їхав, Буслик? Гэта ж край свету, там жестюжа лютая. Нічого, я ведаю, що там холодно, тому і собрав у заплечник теплі речі. Думаєш, шалик і шапка допоможуть тобі? А то, я ще й вопратку зимовую возьму. Не хвалюйся, Яна. Ні, ти просто не уявляєш, наскільки там холодно. А термос у тебе є? Магчыма, треба поглядіти на кухні. Але не теплий напой з термоса, не тепла вопратка не согреють тебе у тим суровому кліматі. Пінгвіни ж там неяк живуть. Яны там спрадвеку знаходяться, призвичаїлися, нават стали символом Антарктиди. А бусли? А що бусли? А бусли зимують у теплій Африці. І чому? Чому? Ну, тому що у Африці теплее, чим у Білорусі узимку. Мінавіта. Бусли не пристосовані до низьких температур, дождюжі, до морозів. Не змерзну, Яночка. Ми там рухатися будемо, гулять, скакать. Ти не уявляєш, скільки злетиться птушок на фестиваль з усього світу. Пінгвіни таке свято ладять. А ти і літати добре не вмієш, бо малий я ще. Не біда. Я придумав, як доберуся до Південного полюса. Ой, цікаво. І що ти там нафантазірував? Не нафантазировал, а напланував. Я не такий малий, як ти думаєш, а самостійний і смілий. Отже, легкодумний. Тобі здається, а плани у мене такі. На парасоні з вітриком доберуся до Африки, а там пересяду на водний транспорт. На водний? Перелетные птушки мне рассказали, что киты курсируют штотиднёво. Попрошу, и меня возьмуть на спину разом з іншими пасажирами до Південного полюса. Гэта немагчыма. Ты сябе чуеш, Буслик? Цудоўны план. Послухай, мне вельмі хочется трапіць на той фестиваль, што ладзяць пінгвіны. Ніколі не быў у вялікім гурце і пінгвінаў не бачыў. Гэтае падарожжа табе не пад сілу, зразумей. Ой, як табе яшчэ раз тлумачыць? Ой, давай я паспрабую, Яночка. Добрый вечер, сябры. О, прывітанне, Коска. Ты вельмі своечасова. Ой, рады бачыць цябе, Косачка. Як прафесійная вандроўніца, ты мяне зразумееш і падтрымаеш. Праўда? Выпадкова давялося пачуць вашу размову пра падарожжа да пінгвінаў на фестываль. Якая удача, а? Ніколі не удзельнічаў у птушыных фестывалях, а тут запрашэнне. Добра, што ты вельмі лёгкі на пад'ём, Буслик, але... У Антарктиду, Косачка. Наш Буслик збіраецца на паўднёвы полюс. Вунь, і заплечнік ужо сабраў. Холод і цяжкасці падарожжа мяне не спыняць, так і ведайце. Буслик, а ты памятаеш, чым скончылася падарожжа дзяўчынкі Жэні на паўночны полюс? Сказкі Валянціна Катаева «Кветачка-вясёлка». Жэні, якая загадала жаданне апынуцца на паўночным полюсе і трапіла
Не просто мерзла. Женя амаль у ледяш пераўтварылася, таму хуценька адарвала пялёстак чароўнай кветачкі і вярнулася ў родны горад. На паўднёвым полюсе надвор'е не лепшае, чым на паўночны, Буслік. Што ж рабіць? Мне так спадабалася запрашэнне пінгвінаў на фестываль. Заўсёды марыў пазнаёміцца з гэтымі жывёламі. Буслічак, пінгвіны гэта не жывёлы, гэта птушкі. Як птушкі? Птушкі? Так, марскія птушкі. О, яны ж выглядаюць як мішкі. Ніколі не бачыў пінгвінаў у палёце. Ні ў кніжках, ні ў мульціках. Правильно. Так. Угу. Пінгвіны не лятаючыя марскія птушкі, але яны цудоўна плаваюць і ныраюць. О, ну і справы. Пінгвіны птушкі. Але яны стаяць у натоўпе і ходзяць па людзі. Але калі прыгледзецца, можна ўбачыць і дзюбу, і крылы. Ой, сапраўды, крылы ёсць і дзюба, хаця і меншая за маю. Выходзяць пінгвіны птушкі. Усе ж не разумею, навошта ім крылы, калі яны не лётаюць. Для каардынацыі рухаў. Напрыклад, калі яны выскокваюць з вады на ільдзіну. Рухавыя якія, нягледзячы на сваю камплекцыю. Ой, яны розныя. Ад высокіх імператарскіх да маленькіх, не вышэй калена дарослага чалавека. І ўсе добра плаваюць? Выдатна, хутка, часам як дэльфіны, а яшчэ яны глыбока ныраюць. За рыбкай? Так, Яночка, харчуюцца яны ў асноўным рыбай, і пінгвіны вельмі цікаўныя птушкі. Таму і запрасілі мяне ў госці. Аднак клімат Антарктыкі табе не падыходзіць, Буслік. Прапаную наладзіць знаёмства з пінгвінамі, напрыклад, у маскоўскім зоапарку. Я з радасцю. Я таксама. Але як пакінуць без увагі запрашэнне на фестываль? Чаму без увагі? Мы тым пінгвінам і іх гасцям, якія не баяцца холаду, адправім пасылку з пачастункамі ад цябе, Буслік. Бліскучая ідэя, Яночка. Прапаную сваю дапамогу са зборам пасылкі. Дзякуй вам вялікі, вы сапраўдныя сяброўкі. Прыемна, што ты нарэшце прыслухаўся да нас з Коскай. А калі мы ўсё вырашылі, давайце глядзець мультфільм. А зараз, сябры, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем прыгожыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Казачных вам падарожжаў у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.
засынай.